Дарэчы, на сацыяльна-эканамічнае развіццё забруджаных раёнаў Магілёўскай вобласці сёлета выдаткавана 330 мільярдаў рублёў. Як паведамілі ў абласным аддзеле па праблемах ліквідацыі наступстваў катастрофы на Чарнобыльскай АЭС, на гэтыя сродкі ў рэгіёне запланавана больш за 20 буйных будоўляў. Так у Быхаве запрацуе сучасны спартыўны комплекс, аналагічны таму, што не так даўно быў адкрыты ў Краснаполі. Некалькі артэзіянскіх свідравін, станцыя безжалезвання і 10 кіламетраў водаправода з'явіцца ў Быхаўскім і Слаўгарскім раёнах. Частка сродкаў пойдзе на газіфікацыю. У прыватнасці, прыродны газ будзе праведзены ў вёску Сапіжынка Быхаўскага раёна. Будаўніцтва дарог і жылля таксама не застануцца паза ўвагі. Напрыклад, у Слаўгарадзе плануецца закладка 32-кватэрнага дома для маладых спецыялістаў, якія будуць прыязджаць на працу ў Чарнобыльскі раён.